Пятая мова любові – гэта падарункі. І размаўляем мы пра іх акурат напярэдадні Раства. Я не планавала гэта адмыслова, але калі за справу бярэцца Бог, яго план заўсёды дасканалы. Так што не верце ў супадзенні, гэта ўсё ён. І я з радасцю, карыстаючыся момантам, падзялюся з вамі сваімі ідэямі, толькі па сакрэце, што ўжо падрыхтавала для сваіх блізкіх на Раство, як падрыхтаваць шмат падарункаў і не стаміцца ад гэтага, і чаму не варта адмаўляцца, калі табе нешта дораць, а заўсёды прымаць падарункі. Ну што, прыемны момант чакання. Запрашаю на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада сустрэчы з вамі. Нагадаю, мы разбіраем мовы любові. Розныя спосабы, якімі мы любім праяўляць свае пачуцці. Па класіфікацыі Гэры Чэпмана іх 5. У папярэдніх выпусках мы размаўлялі пра тое, што любоў праяўляецца словамі, або часам, які мы праводзім разам, дапамогай і дотыкамі. Набліжаецца Раство, і вельмі дарэчна, сёння мы абмяркоўваем апошнюю мову, як любоў праяўляецца ў падарунках. Мяркуючы па выніках апытанкі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі», гэта самая нераспаўсюджаная сярод нас мова. Магчыма, таму, што з дзяцінства нас папракалі, перасцерагалі не быць жаднымі. Любоў – гэта нешта ўзнёслае, некарыслівае і не звязана з матэрыяльнымі рэчамі. А я лічу, што падарункі – гэта ідэальнае перакрыжаванне матэрыяльнага і духоўнага свету. Падзялюся, чым падарункі важныя для мяне і што пра іх кажа Біблія. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ці прыемна табе, дарагая дзяўчынка, атрымліваць падарункі? І адкажы сабе шчыра на пытанне, чаму? Мне яны прамаўляюць пра тое, што дарыльшчык хацеў праявіць да мяне клопат і ўвагу. Напрыклад, падарункі, якія робяць нашы дзеці, каштоўныя, праўда? Таму што такім чынам яны кажуць: «Мама, я люблю цябе». А калі яны вырастаюць, мы можам пераглядаць тое, што яны рабілі, і ўзгадваць часы, калі яны былі маленькімі. Падарунак – гэта знак любові, які мы можам бачыць. Ён нагадвае нам праз час ці ў моманты сваркі: «Цябе любяць». Мая дачка напісала ручкай на бялюткай стальніцы толькі што набытага для яе стала. Я заўважыла гэта, калі працірала яго. Надпіс так замацаваўся, што я не змагла яго змыць. А калі сказала Алісе, што нельга пісаць ручкай на стале, яна адказала: «Я пакінула гэты надпіс, каб ты не сумавала, калі мяне няма дома». Там было напісана: «Люблю». Быць жанчынай – дар Божы. Сам падарунак – гэта сімвал увагі. Не мае значэння, колькі ён каштуе. Калі мова любові твайго мужа атрымліваць падарункі, табе пашчасціла. Гэта адна з самых простых моў у рэалізацыі. Ты можаш стаць умелай дарыльшчыцай. Я люблю, калі муж прыходзіць з крамы і, акрамя тых прадуктаў, што я напісала ў спісе, прыносіць нешта прыемнае для мяне. Гэта можа быць нешта нязначнае: марозіва, гумка з фанцікам лавіз ці адна кветачка. Яна кажа, што пра мяне думалі, хацелі парадаваць. Ёсць толькі адзін складнік ідэальнага падарунка. Ён павінен паказваць, што ты разумееш, што падабаецца твайму блізкаму, і ты прыклала намаганні, каб знайсці менавіта такі падарунак. Ты ж не дурыш аднолькавыя падарункі дзецям і мужу. Ты разумееш іх патрэбы. Ды і розным дзецям падыходзяць розныя падарункі. Напрыклад, я падрыхтавала на Раство завушніцы зайчыкамі для дачкі, цацачны трактар малодшаму сыну і футбольны мяч старэйшаму. Гэта менавіта тое, што цяпер іх захапляе. Калісьці старэйшаму мы таксама дарылі трактар. Тады ён радаваўся яму, але цяпер, калі яму 12 гадоў, такі падарунак хутчэй засмуціць яго. Добры падарунак не павінен быць выпадковым, а трапляць у інтарэсы чалавека. І мы самі можам дапамагчы сваім блізкім з выбарам. Не абавязкова чакаць і крыўдзіцца, што муж столькі гадоў не можа зразумець цябе. Паспрабуйце дамовіцца.
Мы з мужам маем вельмі адрозныя густы і інтарэсы. Аднойчы на раство ён падарыў мне швейцарскі ножык. Вельмі патрэбная і карысная рэч з яго гледзішча. Мяне б, канешне, больш парадавала чарговая сукенка ці завушніцы. Але ж і я кожны год дарыла яму прыгожыя шведары, шалікі, якія дагэтуль ляжаць у шафе няношанымі. Мы абое стараліся і выбіралі для любага самае лепшае. З адным толькі недалікам – на свой густ. А густы ў нас, паўтаруся, надта адрозныя. У нейкі момант муж не падарыў мне нічога. Так і сказаў: «Я не ведаю, што набыць. Кожны раз бачу, што цябе не радуе мой выбар». І мяне таксама засмучала, што мае падарункі яму не даспадобы. Гэта было заўважна. Тады я села і пачала ўзгадваць тыя нешматлікія выпадкі, калі змагла дагадзіць з падарункам. Склала іх спіс і ўбачыла, якія рэчы муж сапраўды любіць. Я ўзгадала, з якім захапленнем мой муж рыхтуе падарункі свайму сябру, з якім мае адно хобі. У іх ніколі не ўзнікае праблемы, што падарыць. Набыў сабе класны інструмент, пакарыстаўся, праверыў, набыў такі ж для сябра. Дорыць яму нейкую незвычайную адкрутку і ходзіць такі задаволены, нібыта сабе яе набыў. Ну што ж, пасля такіх назіранняў у мяне дзве навіны. Добрая і кепская. Добрая, я зразумела, які падарунак парадуе мужа. І кепская. Я не змагу выбраць яго, бо зусім не разбіраюся ў інструментах. Тады мы селі за стол перамоў і вырашылі адмовіцца ад сюрпрызаў. Хоць мы абодва любім і цэнім таямніцу падарунка, ёй усё ж ахвяравалі. Мы напрамую сказалі адно аднаму, што б хацелі атрымаць на гэта раство. Таму сёлета я пакладу пад ялінку абцугі для труб кніпікс кобра паменшанага памеру. Бо вялікія ў мужа ўжо ёсць, і ён ад іх у захапленні. Ён сам скінуў мне спасылку і падказаў, дзе набыць. Думаеце, гэта зменшыла радасць чакання? Не! Ён кожны дзень запытвае, ці набыла я ўжо іх, ці спакавала, ці хутка ўручу, а ці можна раней за раство. Чамусьці шведары не выклікалі такога ажыятажу ні да ўручэння, ні пасля. Так што паспрабуй, дарагая дзяўчынка, спытаць у свайго мужа, што канкрэтна яго парадуе. Ну, ці падары яму кніпікс кобра. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Ісус казаў: «Шчаслівей даваць, чым браць». І ты цудоўна адчуваеш гэта, калі твая мова любові падарункі. Я абажаю вазіцца з імі, прыдумляць, што падарыць, шукаць па шматлікіх крамах менавіта гэта, потым запакоўваць, з трапятаннем чакаць моманту ўручэння. Звычайна я рыхтую падарункі вельмі загадзя і часта дарую іх без нагоды. У маёй шафе ёсць асобная паліца пад назвай «Фонд падарункаў». Я набываю і складаю туды тое мілае ці прыемнае, прыгожае, што сустракаю ў краме і пакуль не ведаю, каму падарыць. Звычайна гэта універсальныя рэчы, якія будуць прыемным знакам увагі для любога. Такім чынам, у мяне заўсёды ёсць падарункі. Калі не было часу на пакупкі перад нейкім мерапрыемствам, калі забылася на нечый дзень народзіна, у мяне, дарэчы, ёсць асобны нататнік з такімі датамі, але бываюць і правалы. Калі здарыліся нечаканыя госці, мне заўсёды ёсць што падарыць. А дарыць – гэта не абавязак, гэта радасць. Я атрымліваю, калі даю. Таму што падарункі – гэта мая мова любові. А шчодры падарунак – гэта той, у які я уклалася, і не абавязкова грашыма. Пакуль будзе гучаць музычная кампазіцыя, узгадай, калі ласка, які самы лепшы падарунак ты калі-небудзь дарыла. І па чым ты зразумела, што ён самы лепшы?
сердце твое жадание. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю. Я хочу ходить твоими шагами. Я хочу лить в сердце твое жадание. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю. Господь выбрал меня, буду верным Ему. Умацуя слово своим, твою волю покорным духу приму. И по шляху правды пойду. На твердыне твоей я збудую життя. Твой закон у сердце моим. Хай же в усты мои славить Бога моего, а мой розум хвалится им. Я хочу ходить твоими шляхами. Я хочу иметь в сердце твое жадание. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю. Я хочу ходить твоими шляхами. Я хочу иметь в сердце твое жадание. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, мой Отец, я тебя так люблю. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, мой Отец, я тебя так люблю. Я хочу ходить твоими шляхами. Я хочу иметь в сердце твое жадание. Я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю. Я хочу исполнять волю твою. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагая дзяўчынка, сёння мы размаўляем пра падарункі як мову любові. І мы ўжо абмеркавалі, што некаторыя людзі сапраўды любяць дарыць падарункі. Яны не чакаюць адказу, ім нічога не патрэбна наўзаем. Яны ўжо атрымалі сваю порцыю шчасця ад таго, што зрабілі прыемна іншаму. Аднойчы я была вельмі засмучаная, калі мой падарунак не прынялі. Я ведала, што чалавеку сапраўды патрэбная гэтая рэч і хацела проста дапамагчы. Доўга шукала яе, выбірала сярод некалькіх падыходзячых. Але чалавек вырашыў, што гэта занадта дарагі падарунак і адмовіўся. Канешне, я была расчараваная і пакрыўджаная. Напэўна, гэты чалавек падумаў, што мой падарунак да нечага яго абавязвае. Яму складана ўявіць, што хтосьці атрымлівае асалоду ад таго, што дорыць падарункі і робіць гэта без усялякай выгоды і далейшых планаў. Так робіць Бог. Ён стварыў сусвет і падарыў яго нам. Ці можам мы падарыць нешта раўназначнае яму наўзаем? Ён даў нам жыццё. Як з ім разлічыцца? А чым мы адплоцім за цудоўны захад, дзіцячы смех, спеў птушкі, салодкія мандарыны? Нічым. Гэта падарункі Бога нам, і ён не патрабуе ніякай адплаты. А самы галоўны Божы падарунак. Ён паслаў свайго улюбёнага сына жыць тут на зямлі. Ісус паказаў нам, які ёсць Бог, і стварыў для нас шлях паяднання з ім. Маё любімае слова ў Бібліі – гэта міласць. Міласць азначае праяўленне любові, якой мы не заслужылі. Гэта як даць цудоўны падарунак таму, хто не мае шансу адплаціць табе. Міласць апісвае Божае стаўленне да нас. Бог шчодры, і Ён хоча, каб мы таксама былі шчодрымі да іншых. Калі мы выбіраем быць шчодрымі, наш характар паляпшаецца. Мы становімся менш эгоістычнымі і больш падобнымі да Бога. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым.
Я хочу расказаць вам гісторыю, пра якую пісала амерыканская газета «Бостон Глоб» у 1990 годзе. Заручаная пара забраніравала вясельны прыём у вялікім гатэлі. Яны хацелі, каб усё было прыгожа, і выдаткавалі на гэта шмат грошай. Яны заплацілі палову кошту ў якасці першапачатковага ўзносу. Але калі надышоў час адпраўляць вясельныя запрашэнні, мужчына перадумаў жаніцца. Жанчына пайшла ў гатэль, каб адмяніць вяселле, але высветлілася, што яна не можа вярнуць свой першы ўзнос. Калі яна адменіць банкет, то страціць большую частку грошай, якія ўжо заплаціла. Гэтая жанчына калісьці была вельмі беднай. Яна жыла тады на вуліцы, у прытулку для бяздомных. Потым яна знайшла добрую працу, змагла добра зарабляць, капіць грошы. І вось зараз у яе з'явілася незвычайная ідэя. Яна вырашыла не адмяняць вечарыну, але замест сваіх багатых сяброў разаслала запрашэнні ў прытулкі для бяздомных і людзям, якія працавалі з беспрацоўнымі, старымі, беднымі. Такім чынам, у ноч, калі павінна было адбыцца вяселле, ў шыкоўным гатэлі балявалі бяздомныя, хворыя, старыя. Там былі наркаманы, жабракі, беспрацоўныя. Іх абслугоўвалі найлепшыя афіцыянты. Яны елі курыцу з ікрой, шакаладны торт, танчылі пад цудоўную музыку. Гэта гісторыя нагадвае адну біблійную гісторыю, але я хачу зараз пагаварыць не пра яе. Яшчэ вельмі падобнае да гэтай гісторыі слова Ісуса. Ён размаўляў з важным рэлігійным лідарам, які запрасіў яго на вячэру. Іх размова запісаная ў 14 раздзеле Евангелія ад Лукі. Я зачытаю з 12 па 14 верш. Ісус сказаў: «Калі ладзіш бяседу ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ані братоў тваіх, ані сваякоў тваіх, ані суседзяў багатых, каб і яны цябе не запрасілі, і ты атрымаў бы нагароду. Але калі ты ладзіш пачастунак, запрашай убогіх, калекаў, кульгавых, сляпых, і шчаслівы ты будзеш, што яны не змогуць аднагародзіць табе, бо будзе аднагароджана табе ва ўваскрасенне праведных». Так жа і нам трэба рабіць падарункі. Не таму, хто зможа падарыць нешта карыснае табе, але таму, хто не мае магчымасці аддзячыць. Бог праяўляе ласку да нас, і мы не можам адплаціць яму. Больш за тое, яго ласка – гэта цудоўны падарунак таму, хто вельмі дрэнна з ім абышоўся. Каб зразумець, які каштоўны і незаслужаны падарунак Бог зрабіў нам, узгадаем прыповесць пра марнатраўнага сына. Мы не так даўно разбіралі яе. Па-першае, сын папрасіў сваю частку спадчыны, пакуль яго бацька быў яшчэ жывы. Гэта было амаль як сказаць: «Хутчэй бы ты памёр». У часы Ісуса гэта было жахліва. А потым малады чалавек растрынкаў грошы, якія яго бацька цяжка капіў усё сваё жыццё. Ён абразіў тату, зганьбіў сябе і адлучыў сябе ад сям'і. У цяжкіх умовах, калі яму не было чаго есці, ён апамятаўся, вырашыў вярнуцца і сказаць бацьку: «Ойча, я зграшыў перад Богам і перад табой, я не варты называцца тваім сынам, прымі мяне як аднаго з тваіх наймітаў, парабкаў». Але бацька пабег насустрач сыну, угледзеўшы яго яшчэ здалёк. Відаць, ён чакаў яго, аглядаючы дарогу дзень за днём, спадзяючыся, што ён вернецца дадому. Ён пабег. Гэта не тое, што звычайна рабіў бы годны землеўладальнік, пажылы чалавек, але ён не мог дачакацца, каб убачыць сына. І, не чакаючы яго выбачэнняў, ужо адразу загадаў ладзіць святочную вячэру. «Хутчэй, — сказаў ён, — прынясіце найлепшую вопратку і апраніце яго. Дайце пярсцёнак яму на палец, абутак на ногі. Потым ідзіце і прынясіце самае тучнае цяля і прыгатуйце нам свята. Бо гэты сын мой быў для мяне мёртвы, а цяпер ён жывы. Ён быў згублены, а цяпер ён знойдзены». Гэта гісторыя пра Бога і пра тое, як мы ранім яго сваімі дрэннымі ўчынкамі. Але Бог усё адно любіць нас і запрашае вярнуцца дадому.
Ці здаралася вам калі-небудзь губляць штосьці каштоўнае, а потым зноў знаходзіць? Згадзіцеся, пачынаеш больш цаніць і радавацца гэтаму, чым калі б ніколі не губляла. А што б, калі тваё дзіця ўцякло, і ты думала, што яно мёртвае, а потым яно знайшлося цэлым і непашкоджаным? Ты б адчула большую палёгку і радасць, чым калі б яно ніколі не збягала. Менавіта пра гэта казаў Ісус. Бог так моцна любіць нас, Ён так моцна хоча, каб мы вярнуліся да Яго. Ён дорыць нам сваю ласку. Гэта значна больш, чым справядлівасць, бо па справядлівасці мы заслугоўваем пакарання, як той марнатраўны сын. Але Бог настолькі міласэрны, што прабачае наша мінулае, якім бы яно ні было, і прымае нас у сваю сям'ю. У пасланні да рымлянаў 5:8 сказана, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Яго любоў не залежыць ад таго, ці дастаткова мы добрыя. Сам Ісус быў найвялікшым дарам любові, які толькі мог даць Бог. І іншыя яго дары ўсе дадзеныя нам проста так, бескаштоўна. Вечнае жыццё – гэта падарунак Бога. Прабачэнне – гэта падарунак Бога. І адзінае, што патрабуецца ад нас – усвядоміць, што нам гэта сапраўды патрэбна і прыняць. Не баючыся, што не зможам адплаціць, падарыць яму нешта раўназначнае ці адпавядаць яго патрабаванням. Мы павінны прыняць гэта з верай. Я не маю на ўвазе прыняць як ідэю. Прымі гэта як падарунак. Давай за гэта разам памолімся. Господ святы, дзякуй за ўсе твае падарункі, якія ты даеш мне абсалютна бескаштоўна і незаслужана. Не таму, што я такая, а таму, што ты такі. Господі, я прымаю твае дары з радасцю. Мне патрэбна тваё прабачэнне. Мне патрэбна твая міласць. Мне патрэбна вечнае жыццё з табой. Я дзякую табе, Ісус, што ўсё гэта магчыма для мяне. Гэта найлепшы падарунак. І я хачу прыняць яго проста цяпер. Прыняць вераю. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Зернем упала ў глебу, хлеба, душа прагне хлеба, просіць дажджу і святла замест лютай суши. Верою схілі калені ў цішыні, верою да Бога вочы узнімі. Верою пачуй, што любіць цябе Бог, больш не ўспомніць пра віны твае. Вераю, вераю. Вераю. Змяняюцца поўным штылем. Сіла, вялікая сіла, ёсць у тым слове, што верай жывою завецца. Вераю, вядзі праз мора, як Майсей. Вераю, прасі, як той, хто леваруч вісеў. Вераю, чакай, дзіця, як Аўраам, здзейсніцца слова ў жыцці тваім. Вераю, вераю.
Нясі, як той, хто леворуч вісел. Вераю, чакай, дзіця, як аўрам. Здзейсніцца слова ў жыцці тваім. Вераю, вераю, вераю. Схілі калені ў цішыні. Вераю, да Бога вочы ўзнімі. Вераю, разгледзь дарогу, дзе твой Бог хоча весці за сабой цябе. Вераю, Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, мы вучыліся дарыць і прымаць падарункі, бо праз іх праяўляецца любоў. Прымаючы цудоўны дар, прымаючы любоў, якую ён нясе, мы самі хочам несці нешта добрае. І не абавязкова таму, хто зрабіў падарунак нам. Нясіце любоў далей, адорвайце таго, хто не можа адарыць вас. Пра гэта верш «Падарунак» Барыса Жанчака. Мне падарылі рыбак залатых. Цяпер пра іх я клапаціцца буду. Далёкія, а ўсё ж сваячкі тых, што ў казках недаступных твораць цуды. Акіяна кавалачак б'ецца за шклом. Бліскавіца чырвоная, сіняе неба, нібы морскага ветру дыханне прайшло. Чалавеку заўсёды цудоўнага трэба. Я вераб'ёў змарнелых пакармлю, галовы кветкам змерзлыя прыкрыю, на дрэве і галінкі не зламлю. Са мной гамоняць рыбкі залатыя. Калі ж бязмежны зоркі акіян да іншага жыцця мой шлях скіруе, тады вазьму я ад братоў зямлян планеты кроплю. Гэты падарунак. Глыбіня немагчымага плешча за шклом. Бліскавіца чырвоная, сіняе неба, нібы морскага ветру дыханне прайшло. Чалавеку заўсёды цудоўнага трэба. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, няхай кожны падарунак будзе для цябе маленькім цудам. Дзякуй, што падарыла мне чарговую сустрэчу і была побач гэтыя паўгадзіны. Мы разабралі ўсе 5 моў любові па класіфікацыі Гэры Чэпмана. Калі нешта прапусціла, паслухай папярэднія выпускі пра словы, якія мы можам падтрымліваць, пра час, які можам праводзіць разам, пра клопат і дапамогу сваім любым, пра пяшчотныя дотыкі як праяву любові і падарункі, што абмеркавалі сёння. А якая твая асноўная мова любові? Магчыма, гэта нешта іншае, што не вылучыў спадар Чэпман. Калі тваёй мовы любові не было ў гэтым спісе, напішы, калі ласка, мне на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com ці па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. Далучайся да нашай жаночай суполкі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Мы абавязкова абмяркуем тое, што важна для цябе, і праз Біблію вылучым, як на гэта глядзіць Бог. Я, Тацяна Немчанінава, працягваю маліцца, каб ты адчула Божую ласку ў сваім жыцці. Да хуткай сустрэчы ў калядным выпуску. Цудоўна ласка дар дароў, яе паслаў нам Бог, каб грэшніка вяла дамоў, дала сляпому зрок, каб грэшніка вяла дамоў, дала сляпому зрок. Зусім змяніла думак грех і мроіще мае. Я сума
забаў, чыні